Кейстут, скінуўшы Ягайлу, абышоўся з ім не так, як раней у 1345 годзе з братам Яўнутам. Ягайла, хоць узяты пад варту, не быў кінуты ў вязніцу, а захаваўся ў статусе удзельнага князя. Кейстут взяў яго васальную прысягу і адправіў, як запісана ў летапісе, «са матерью і са братью і са скарбам сам сім его», адправіў у яго родавае ўладанне. Ён з маці і братамі скіраваўся ў Віцебск, родавае ўладанне бацькі. То есть скінуты з велікакняскага стала Ягайла, захаваў усе ўладанні свайго бацькі Альгерда, як пазней засведчыў Вітаўт, землі, што належалі ягонаму бацьку. Гэтае рашэнне, несумненна прынятае пад уплывам Вітаўта, які працягваў лічыць Ягайлу блізкім сябрам, аказалася ракавой палітычнай памылкай Кейстута. Ягайла за гэты час 5 гадоў пры ўладзе пасталеў не толькі як мужчына, але як палітык. 5 гадоў не такі малы тэрмін, прынамсі дастатковы, каб абрасці новымі сувязямі і кліентамі. Акрамя таго, Ягайла быў Гедымінавіч, сын Альгерда, і ў вачах сучаснікаў меў усе правы на велікакняскі трон. Самае важнае, Ягайлу падтрымалі некалькі удзельных князёў, менавіта паўнародныя браты ад другога шлюбу Альгерда, якія пры бацьку не мелі ўдзелаў, атрымалі яго ад Ягайлы. Як напісаў сучасны гісторык, Кейстут недацаніў рашучасці Ягайлы і салідарнасці малодшых альгердавічаў. Гаспадарня Кейстута працягвалася менш года, ад пачатку лістапада 1381 года да ліпеня 1382 года. За гэты час князі-эмігранты Андрэй і Дмітрый Альгердавічы, выгнаныя Ягайлам з краіны, вярнуліся на свае ўдзелы Андрэй у Полацк, Дмітрый у Бранск. Кейстут сканцэнтраваў увагу на самым небяспечным кірунку знешняй палітыкі заходнім, менавіта на абароне краіны ад Тэўтонскага ордэна, у чым меў вялікі досвед. Ён ужываў разнастайную тактыку, перахопліваў стратэгічную ініцыятыву, праводзіў паходы ў прусы, у тым ліку на лодзях, бараніў краіну Літву і Жамойць ад ордэнскіх нападаў, праводзіў перамовы з вялікім маршалам і гэтак далей. Паводле даўняга правіла пазбягання вайны на два фронта, Кейстут заключыў кампрамісную мірную дамову на ўсходзе з вялікім князем маскоўскім, каб забяспечыць тыл на час вайны з ордэнам. Пра яе нічога не вядома, пра тэкст нічога не вядома, але яе змест, сутнасць пераказаная ў нашмат пазнейшай дамове 1449 года паміж Казімірам Ягайлавічам і маскоўскім князем Васілём Цёмным. Кампраміс заключаўся ў тым, што Кейстут саступіў Маскве ўсю ржэўскую воласць Ржэвай у вярхоўях Волгі, але затрымаў важную ржэўскую воласць Асуга, якая лучыла ўладанні землі Велікакняства Літоўскага з саюзнікам Цверскім княствам, і гэты ўчастак мяжы заставаўся стабільным больш стагоддзя. Гэтая дамова Масквы з Кейстутам была для Масквы важным дыпламатычным поспехам, таму што пасля цяжкай кулікоўскай бітвы 1380 года князь Дмітрый Іванович яшчэ не аднавіў страты сваёй дружыны. Гэта дамова была заключана, верагодна, да пагрому Масквы Тахтамышам у 1382 годзе. Інакш, пасля такой цяжкай паразы, Масква наўрад ці магла разлічваць на саступкі з боку Літвы. Пра вайну Літвы з ордэнам у гэты час вядома в асноўным з хронікі Віганда з Марбурга, які таксама дэталёва апісаў барацьбу паміж Кейстутам і Ягайлам. За першыя 4 месяцы 1382 года Кейстут правёў 2 буйныя паходы ў Прусію. У красавіку ягоная дружына, сеўшы на лоддзі, захапіўшы яшчэ абложныя машыны, паплыла да замка Крыжацка-Юрбарг у Жамойці, і куды пасля непрацяглай аблогі прыбыў вялікі маршал і правёў перамовы з Кейстутам аб перамір'і. У навуковай літаратуры выказвалася меркаванне, што вся гэтая выправа была задуманая Кейстутам, каб схіліць тэўтонскі ордэн да замірэння на кароткі час, каб забяспечыць свой тыл, таму што ён збіраўся ў паход на процілеглы край дзяржавы, на севершчыну. Кейстут яшчэ не здагадваўся, не ведаў, што ягоны паход на ўсход – гэта адмысловая пастка, прыгатаваная Ягайлам
разам з іншымі змоўшчыкамі.